Вітаю вас, шановныя слухачы. Сёння мы сустракаемся, як заўсёды, з цікавым чалавекам у студыі Навум Гальперович за рэжысёрскім пультам Евгения Бельская. І сувязь з намі вы можаце ажыццяўляць праз СМС-нумар 1029. А сённяшні мой гость Миколай Александрович Яцевич. Вітаю вас, Миколай Александрович, у студыі Радыёкультура. Дзень добры, шановныя радыёслухачы. Миколай Александрович Яцевич, кандыдат педагагічных навук, дацэнт, загадчык кафедры бібліятэчнай інфармацыйнай дзейнасці Беларускага універсітэта культуры. Вот крыху я пазнаёмлю вас з біяграфіяй. І мастацтва. І мастацтва, так. Я вас крыху пазнаёмлю з біяграфіяй Миколая Александровича. У 1974 годзе з выдатнай адзнакай закончыў Магілёўскі дзяржаўны бібліятэчны тэхнікум. У 1978 годзе факультэт бібліязнаўства і бібліяграфіі Мінскага інстытута культуры. Пасля заканчэння інстытута працаваў бібліятэкарам у бібліятэцы інстытута і выкладчыкам кафедры тэхнічнай літаратуры і інфарматыкі. Вучыўся в аспірантуры Ленінградскага дзяржаўнага інстытута культуры. Працаваў загадчыкам кафедры аўтаматызаваных бібліятэчна-інфармацыйных сістэм Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры. З 2003 па 2018 год дэканам факультэта інфармацыйна-дакументальных камунікацый, а са снежня 2018 года загадчык кафедры бібліятэчнай інфармацыйнай дзейнасці, аўтар звыш 100 навуковых і навукова-метадычных работ. Вот короткая такая візітоўка, Миколай Александрович, ваша. А цяпер, калі дапоўніць гэта ўсё, я хочу сказаць, што я знаю, што увогуле вы гаварылі мне перад эфірам, што увогуле вся ваша сям'я звязана менавіта з культурай. Ну, гэта так, сапраўды. Тое, што вы сказалі, гэта ўсё вельмі дакладна, дарэчы, дзякуй. І сапраўды так атрымалася ў нашай сям'і, хаця мой бацька і маці сялянскай сям'і, простыя людзі, але яны вельмі мяне спрычынілі да культуры. Асабліва бацька, які музыкант, акардэаніст, які навучыўся сам граць спачатку на гармоніку. Ведаеце, былі такія цікавыя выпадкі, калі адразу пасля вайны гармонік быў вялікай рэдкасць, як вядома. Так, танцы, вяселле. Ну, так. Але гармонік быў у старэйшага брата, які, дарэчы, Івана, які прапаў без вестак у блакадзе Ленінграда. Так, і бацька мой краў гармонік, бег у жыта і граў на ім, таму што Іван быў незадаволены, гармонік быў рэдкасць такі. Бацька кіраваў шмат гадоў у вёсцы Сімакава, што недалёчка з Падміром, кіраваў хорам, быў загадчыкам клуба, і менавіта я тады спяваў у хоры і саліраваў нават. Можаце не паверыць, але гэта было так. Чаму не паверыць? Можна паверыць. Мы спрабаваць не будзем вас прымушаць саліраваць. Я магу, дарэчы, я памятаю, што я саліраваў. А потым новым крокам спрычыніў мяне ўжо непасрэдна да маей будучай і спецыяльнасці і дзейнасці па душы і сэрцы, кажуць, мая маці, Ольга Константиновна Яцевич, якой сёння, дарэчы, 92 гады. Ну што ж, это такая дата, конечно, сённяшні дзень для вас памятны. Вельмі памятны, і дазвольце я перадам маме сваё вітанне. Абавязкова, і наша таксама, дай Бог ёй здароўя і доўгіх гадоў. Дзякуй вялікі. І я неяк у школе вучыўся, ведаеце, тады вёска была іншая, у школе у нашай невялікай вёсцы была 8-гадовая школа. Менавіта гэтая школа мяне далучыла і да беларускасці, і да беларускай мовы, таму што увесь дух гэтай школы быў беларускім, беларускамоўным. Я быў актыўны чытач нашай сельскай бібліятэкі. І пасля ўжо сканчэння 9-10 класа ў мірскай школе, гарадскім пасёлку Міры,
якая была тады, дзе зараз мастацкая вучэльня, побач са сценамі Мірскага замка. Уяўляеце сабе, які дух там быў у нас? Конечно, я памятаю першы раз, калі я прыехаў туды на экскурсію, тады яшчэ ён не быў рэстаўраваны, і ўвогуле мала хто, ў прынцыпе, ведаў пра вот гэтыя муры Мірскага замка, но мяне ўразіла гэта ўсё, і надоўга, так сказать, засталося ў памяці. І, конечно, калі вот зараз прыязджаюць да мяне якія-небудзь госці, я першым чынам вязу іх, конечно, ў Полацк мой далекавата, а вот у Мір абавязкова. У Мірскі замак абавязкова, цяпер там увогуле вельмі цікава. Это так. Ну, дык вось, калі прадаўжаць, значыцца, я скончыў школу, мусіў паступаць у Брэст, не атрымалася ў педінстытут тагачасны брэсцкі. Ну, але моя маці мне падсказала просто, што вось, глядзі, якраз я памятаю, з намі юнасці была такая калонка, дзе рэкламаваўся Магілёўскі дзяржаўны бібліятэчны тэхнікум імя Пушкіна. Я туды паехаў, паступіў без всялякіх праблем, мяне там сустрэлі, як кажуць, з абдымкамі нават. Ну, мае знаёмыя хорошыя, значыць, нябожчык Владзімір Марук і таксама пісьменнік Андрэй Федарэнка, яны якраз скончылі гэты тэхнікум. Так, і шмат іншых яшчэ, дарэчы, людзей, вядомых і пісьменнікаў, і паэтаў скончылі таксама гэты тэхнікум. Ну, пасля сканчэння тэхнікума, вы ўжо тут расказалі, я паступіў у тагачасны педінстытут імя Максіма Горкага, Мінскі. Вось адзін экзамен, дарэчы, здаваў. Вось, скончыў, працаваў у бібліятэцы. Ну, а далей болей па тым... Ну, пра бібліятэку мы будзем гаварыць. Сёння ў нас многа часу гаварыць пра гэта, але вось і вашу справу прадаўжаюць дзеці вашы? Так, это так. Я жартую, што у мяне ўся сям'я культурная. Про бацькоў я ўжо сказаў, так? Так. Значыць, мой сын скончыў у нас у універсітэце тэатральную рэжысуру, зараз працуе на кінастудыі «Беларусьфільм». Мой малодшы сын таксама скончыў наш універсітэт, дарэчы, мой факультэт. Вось, моя невестка скончыла наш універсітэт народныя рамёствы. Вось, значыць... А жонка працуе ў музеі? Пра жонку я забыўся, дарэчы, так. А жонка загадчыка філіяла Беларускага дзяржаўнага мастацкага музея, загадчык музея Ваньковічаў, так, якая да гэтага часу вельмі шмат гадоў працавала ў розных структурах упраўленчых, была начальнікам аддзела культуры цэнтральнага раёна горада Мінска і гэтак далей. Я магу яшчэ працягваць, калі казаць пра свайго свата, там, цесця, цёшчу. І сваты, цесці, Дарэчы, таксама. Ну, так вы ведаеце, да. Сапраўды, вось на канале «Культура» вы самы, так сказаць, жаданы гость, самы, так сказаць, адмысловы чалавек. Я нагадаю, што сёння наш у гасцях Миколай Александрович Яцевич, кандидат педагогічных навук, доцент, загадчык кафедры бібліятэчнай інфармацыйнай дзейнасці Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва. Скажыце, вот, калі ласка, Миколай Александрович, дарэчы, нашы слухачы могуць задаваць пытанні нам таксама, і Миколаю Александровичу, і выказваць свае ўражанні. СМС-нумар 1029. Я паўтараю для вас. Скажыце, Миколай Александрович, ну вось, вы ведаеце, я памятаю, я першы раз прыйшоў у бібліятэку ў Полацку, мне было 6 гадоў. Я ўжо навучыўся чытаць, і дзіцячая бібліятэка такая, я памятаю, з прыгараднага нашага вот пасёлка мы дабіраліся там з маімі сябрамі, вось, і не хацелі мяне прымаць у бібліятэку, сказалі, што ты яшчэ ж у школу не ходзіш, вот, і я так памятаю, ну, значит, так абурыўся, што дайце мне любую кніжку, я прачытаў, мяне запісалі ў бібліятэку, і з таго часу я полюбіў бібліятэку і хацеў быць бібліятэкарам. Нават я хадзіў, там нейкія былі такія семінарскія заняткі, дзе карткі можна было запаўняць, калі я в школу хадзіў. Я думаў, што гэта самая такая хорошая прафесія, сядзіш і кніжкі чытаеш, і за гэта табе яшчэ грошы плацяць. Я потым ужо зразумеў, што гэта не толькі вось кніжкі чытаць, і не столькі кніжкі чытаць, але бібліятэкі я па-ранейшаму люблю,
і хоць я не стаў, конечно, вот гэтай прафесіяй авалодваць, вот, але все-таки бібліятэкі заўсёды былі для мяне вот жаданым вельмі месцам. Я ўпершыню прачытаў Караткевіча ў чытальнай зале полацкай бібліятэкі. Я заходзіў у чытальную залу ледь не на цэлы дзень, чытаў новыя часопісы, газеты там і гэтак далей. Ну, карацей кажучы, не пра мяне гаворка, а гаворка пра тое, як вот вы сталі бібліятэкарам, прафесійным бібліятэкарам. Мужчын бібліятэкараў не так шмат. Это так. Но все залежит от читания. Разумеется, вы абсолютно правильно сказали, что той человек, який з дзяцінства пачынае читать, на жаль, цяпер все это менш і менш, так? Это залежыць ад бацькоў яшчэ, вельмі шмат ад бацькоў. І я сапраўды чытаў, як вы яшчэ да школы в нашай бібліятэцы, вельмі маці гэтаму спрыяла, я зноў пра гэта кажу. І вось любоў да чытання, менавіта да чытання, і потым атрымалася так, што стала маёй прафесіяй, разумееце? Вось. Ну, дарэчы, вы сказалі пра тое, што бібліятэкары сядзяць і толькі кніжкі чытаюць, так? І яны павінны чытаць кніжкі, таму што бібліятэкар павінны быць адукаваны. Ён павінен сачыць за тымі новымі з'явамі ў літаратуры, мастацтве нават і гэтак далей, якія адбываюцца, разумееце? Дзеля таго, каб гутарыць з нашым чытачом, ён сам павінен шмат чытаць і шмат ведаць, каб нейкім чынам уплываць на гэтае чытанне, асабліва для тых людзей, для дзяцей у першую чаргу, і тых людзей, якія спрычыніліся да гэтай справы недаўна, як кажуць, і не вельмі часта ходзяць у бібліятэку. Вось. Ну, вот так атрымалася, шановны Наум Яковлевич, што гэта сапраўды стала прафесіяй, і я рады гэтаму факту, таму што гэта вельмі светлая прафесія. Тая прафесія, якая звязана з ведамі, з чытаннем, з трансляцыяй гэтых ведаў сярод насельніцтва, в шырокім сэнсе гэтага слова. Гэта цудоўная прафесія. Разумееце, поэтому вось так меня и атрымалася. Ну вот скажите, вы рыхтуеце вот уже столькі гадоў, вы працуеце в універсітэце культуры і мастацтваў. Дарэчы, сёлета універсітэту спаўняецца 45 гадоў, мы пра гэта яшчэ таксама пагаворым. Скажите, вот сярод ваших студэнтаў, ну вот в асноўным, напэўна, дзяўчаты ці хлопцы таксама трапляюцца? Не, ну, трапляюцца яшчэ як. Вось недавно я выкладаю асноўны курс аўтаматызаваныя бібліятэчныя інфармацыйныя сістэмы. І, здаецца, 2 тыдні таму назад я папрасіў свой поток, каб мы сфотаграфаваліся з мэтай прафарыентацыі. І на гэтым потоку 10 у нас 50 чалавек, так, а сярод іх 10 хлопцаў. Кожны 5 гэта вельмі добры паказчык, дарэчы. Ну, цяпер сённяшняя прафесія бібліятэкара не толькі, як мы гаварылі з вами, маё дзіцячае уяўленне кніжкі чытаць, але працаваць і ў камп'ютары, працаваць вот з электроннымі сродкамі інфармацыі. Гэта так. Справа ў тым, што ну, часта розныя меркаванні выказваюцца, як там інтэрнэт згубіў бібліятэкі, так, і што ці будзе жыць бібліятэка, як там з інтэрнэтам і гэтак далей. Но у меня вось гэта, ці будзе у нас папяровая кніга, ці будзе толькі электронная, ну, прабачце, мяне гэта нават апошнім часам некалькі ўжо і раздражняе, таму што гэта две рэчы, якія нельга супрацьпастаўляць адзін з іншым, так? Яны не ворагі. Яны павінны разам адзін на нагу ўздзейнічаць і дапамагаць. Ну, і кажуць, ну, не будзе там зараз папяровых кніг і так далей. А мы ведаем, што на захадзе растуць тыражы выданняў папяровых кніг. Яны розныя, як кажуць, як на хвалях, так, то меншыя, то большыя, але яны ёсць. Я заўсёды так разважаю, што вось, ну, добра, інтэрнэт, там все можна знайсці, як быццам мы да гэтага яшчэ вернемся. Але чаму кожны вучоны, так, кожны пісьменнік, кожны паэт, увогуле грамадскі дзеяч і гэтак далей, хоча, каб яго твор, які ён зрабіў за сваім пісьмовым сталом, быў надрукаваны, да, быў выданы кніжкай, разумееце, манаграфіяй, ці кніжкай, там, ці раманам, ці і гэтак далей. Вось. Поэтому інтэрнэт што? Інтэрнэт зрабіў шмат карыснага для бібліятэкі. Бібліятэка
стала доступной на адлегласці, разумееце, можна сядзець на сваёй канапе, так, і карыстацца бібліятэкай, электронным каталогам, чытаць электронныя рэсурсы ў бібліятэцы і гэтак далей. Вось, поэтому вот такое параўнанне, ну, я уже сказал, як яно на мяне ўздзейнічае. Я ўспамінаю, як адзін з бібліятэкараў у горадзе Мінеапалісе, так, это штат Міннесота, ў Злучаных Штатах, універсітэцкая буйная, цудоўнейшая бібліятэка, з гонарам такім, мне незразумелым сказаў, што а я ўжо вот 2-3 гады не здымаю з паліцы папяровую кнігу. А вось бачыце, кажа, чуеце за вакном, там ідзе будаўніцтва новага корпусу універсітэцкай бібліятэкі. Так там увогуле, кажа, кніг не будзе папяровых. Ну, дзіўна неяк так чуць, разумеецца, але ён так сказаў, ён так лічыць, хай так будзе. Разумеется. У іх хай так будзе. Хай у іх так будзе, так, калі хочуць, разумееце. Поэтому інтэрнэт зрабіў шмат добрага. Разумееце, з'явіліся новыя сервісы, якія да гэтага часу былі невядомыя нашым чытачам. Так, я ўжо пра адлегласць чытання сказаў, так. Гэта магчымасць электроннай дастаўкі дакументаў, так, калі ты можаш атрымаць копію документа, не выходзячы нават свайго дому, так. Это так называемый віртуальны сервіс, даведачна-інфармацыйны сервіс, калі ты можаш праз чат нейкі, праз сацыяльную сетку, там ці пры нейкую іншую інтэрнэт-платформу задаць пытанне бібліятэкару, як дарацца, ён табе параіць, што прачытаць, на што звярнуць увагу і гэтак далей. Я магу прадаўжаць, але я думаю, што вось такіх прыкладаў дастаткова. Не, ну гэта вельмі цікава, таму што увогуле, скажам так, вот сённяшняя бібліятэка увогуле як установа культуры, яна вось развіваецца і яна крыху сваё аблічча, так сказаць, мяняе, пашырае сваё аблічча. Узяць нашу нацыянальную бібліятэку, гэта і выставачная зала. Гэта і залы, дзе праходзяць канцэрты нават, дзе сустракаюцца, прыязджаюць дэлегацыі людзей самых розных, дзе рэгулярна выстаўляюцца працы мастакоў, дзе увогуле шмат праходзяць канферэнцый і самых розных іншых мерапрыемстваў. Гэта ўжо, скажам так сказаць, мульцібібліятэка, так? Так. Это так. Дарэчы, я хочу ізноў ж таки сказаць, што па вялікім рахунку нічога новага не здарылася. Бібліятэка заўсёды і гістарычна была поліфункцыянальным сацыяльным інстытутам. Справа ў тым, што ў апошні час, як я ўжо і казаў, з развіццём інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогіяў, інфармацыйная функцыя бібліятэкі, яна засталася, безумоўна, так? Але яна ўжо можа дзе і не з'яўляецца дамініруючай, разумееце? Таму што выйшлі на першыя месцы, усё залежыць ад бібліятэкі, з якой, так, на першае месца сацыякультурная функцыя бібліятэк. Я вось сказаў, залежыць ад якой бібліятэкі. Тут трэба заўсёды адрозніваць, пра якую бібліятэку мы гаворым. Калі гэта бібліятэка навуковая ці галіновая, там, тыпу нашай там, навуковых тэхнічных, медыцынскіх, сельскагаспадарчых бібліятэк, калі гэта бібліятэка вышэйшай навучальнай установы, так, гэта адна справа. Але калі гэта публічная бібліятэка, то, безумоўна, публічнай бібліятэцы зараз выйшла на першае месца, выходзіць сацыякультурная функцыя. Гэта так. Гэта праўда, і нічога ў гэтым дрэнным няма. І гэта заўсёды было у бібліятэках. І раней бібліятэкі праводзілі сустрэчы з пісьменнікамі, праводзілі канферэнцыі, сустрэчы з вучонымі і гэтак далей. Але гэта зараз, як быццам, перайшло на больш вялікую ступень. Ну вось, калі гаварыць увогуле пра тое, як рыхтуюцца бібліятэчныя работнікі, я, конечно, хочу расказаць тое, што я вычытаў, тое, што я знаю пра ваш факультэт. Вы мяне паправіце, калі што. Факультэт інфармацыйна-дакументальных камунікацый былы бібліятэчны факультэт, адзін са старэйшых факультэтаў нашай краіне. Ён быў створаны ў 1944 годзе ў складзе
складзе мінскага педагагічнага інстытута імя Горкага. А менавіта на базе гэтага факультэта ў 1975 годзе быў адкрыты Мінскі інстытут культуры. Вось за час існавання факультэта было падрыхтавана звыш 16 тысяч спецыялістаў для бібліятэчнай і музейнай справы. Ну і выпускнікі, конечно, про якія вы говорили, значит, это и олимпийская чемпионка четырехразовая Бялова, и вось Гуляка, был министр культуры Леонид Павлович, и наместник министра культуры была, якая працуе в министерстве, Дрыга, и вось, и, конечно, директор национальной библиотеки, доктор педагогичных наук, профессор, заслуженный деятель культуры Республики Беларусь Матульский, и многие іншыя вось письменников, якія вы называли. Вось, ну вот скажите, вот факультет, конечно, один со старейших и старейший, может быть, у вашей навучальной установе. Вось наколькі сёння ён запатрабаваны для маладых людей? Запатрабаванасць вялікая насамрэч бібліятэчных кадраў, так? І гэта сведчыць пра вынікі дзяржаўнага размеркавання. Так? Вот зараз, дарэчы, у нас напрыканцы сакавіка пройдзе папярэдняе размеркаванне. Апошнія гады паказваюць, ну, у мяне ёсць досвед, як вы ўжо сказалі, на працягу 16 гадоў я быў дэканам, там гэтыя лічбы мне вельмі блізкія і вядомыя. Досвед паказвае, што мы рухаліся і развіваліся так, як і развівалася ўвогуле вышэйшая школа Беларусі. У нас былі вялікі пікі, пад'ём, былі спады, якія звязаны, в першую чаргу, былі з дэмаграфічнай праблемай. Так? І калі там, скажем, мы набіралі яшчэ не так даўно, скажем, у 2010 годзе, там, 11, нават 14, по 120 чалавек на факультэт толькі на бібліятэчную спецыяльнасць, то потым пайшоў спад па тых прычынах, якія я зараз агучыў вам. Так? Ну, а цяпер у нас але запатрабаванасць заўсёды была стабільнай, не гледзячы на колькасныя лічбы прыёму. Так? Ну, размеркаванне сведчыць пра тое, што гэта ніколі у нас не было менш 3 чалавек, трох запытаў на кожнага выпускніка нашага. А ў прошлым годзе мы ўвогуле сягнулі амаль што пад 4 чалавекі. Так? Вось. Ну, набор у нас складае ў гэтым годзе на дзённую форму навучання каля 70 чалавек, і яшчэ мы 30 набіраем на завочную форму навучання. Таго 10 в межах 100 чалавек, можа яшчэ платнікі, як кажуць, далучацца да нас. Вось. Гэта прыстойная такая лічба набору, але трэба больш. Але тут, разумееце, існуе такая дылема. Больш трэба, але ж як запатрабавана ў нашых абітурыентаў наша спецыяльнасць. Вось тут мы стараемся вельмі, но пункт номер 1 наш, як кажуць, чытай пункт 1, будзеш заўсёды грамотны. І сведчыць пра тое, што прафарыентацыйная работа зараз самая важная частка работы любой ВНУ і нашай у тым ліку. Вось, ну, як мне падаецца, у параўнанні з іншымі ВНУ, нават вельмі вядомымі ВНУ, у нас, дарэчы, конкурс у прошлым годзе склаў 2,2 чалавекі на месцы. На мой погляд, это нормально. Мы зараз стараемся, каб ён з гэтага года яшчэ больш павялічваўся, як і мы трохі павялічылі ў гэтым годзе набор. Ну, і такім чынам, запатрабаванасць вялікая, і мы стараемся, каб гэтую запатрабаванасць нейкім чынам запоўніць. Але ідзе ўжо змаганне за кожнага выпускніка сярод бібліятэк. Гэта так. Чаго раней, і раней было, безумоўна, але не ў такім вялікім стане. Ну, у нас ёсць пытанне, я да яго пазней зараз падыйду, таму што пытанне, так сказаць, вось па тэме, пра якую мы гаворым. Скажыце, калі ласка, вось, ну, вы гаварылі пра тое, і вельмі слушна, з вамі згодны, што бібліятэкар – это чалавек адукаваны вельмі ў галіне літаратуры, ён павінен многа чытаць, ён увогуле многа чытае. Напэўна, вот літаратура выкладаецца ў такім шырокім аб'ёме. Так, мы захавалі яе. Аб'ёмы зменшыліся, як і ўсё зменшылася, разумеецца, таму што ў нас быў 5-гадовы тэрмін навучання універсітэцкі, цяпер у нас 4-гадовы.
І, безумоўна, аб'ёмы зменшыліся, але у нас мы захавалі. У нас ёсць і беларуская літаратура, і сусветная літаратура. Вось, ну, у тых аб'ёмах, якія нам удалося захаваць, але гэта дастаткова, ну, значныя аб'ёмы. А інакш быць не можа. Вы самі толькі што сказалі, як без літаратуры. Дарэчы, на постсавецкай прасторы некаторыя ВНУ былі першапачаткова адказаліся ад гэтага, матывіруючы тым, так у школе вывучаюць, так? Але там яшчэ, можа, хто яшчэ пасля школы дзесьці ў тэхнікуме вучыўся, і там вывучаюць. А яны вярнуліся, зноў вяртаюцца да выкладання літаратуры. І вось, разумееце, той факт, што ў нас гэта ўсё засталося, гэты факт рэалізаваўся і практычна у нас ва універсітэце, на нашым факультэце, на кафедры беларускай і замежнай філалогіі дзейнічае літаратурнае аб'яднанне «Букет». Вось, дзейнічае ўжо шмат гадоў. Здаецца, зборнікаў 10 мы ўжо выдалі, дзе друкуюцца нашы студэнты, у першую чаргу выкладчыкі, супрацоўнікі і гэтак далей. Супер шмат праведзена сустрэч з пісьменнікамі, з паэтамі і гэтак далей. Дарэчы, вы не былі ў нас у гэтым фармаце. Вы у нас былі, конечно. Некалі Ніна Загорская мяне запрашала на Это сустрэчу. было давно уже. Было давно. Да, трэба ўзнавіць гэтую справу. Запрашайце. Лічыце, што ўжо атрымалі это запрашэнне. Поэтому, бачыце, вось тут, як кажуць, і выкладанне, і практычны вынік, яны супадаюць, і гэта цудоўна. Дарэчы, ну, Яковлевич, прабачце, што я вас перабіў, вядзе гэты літаратурны наше аб'яднанне літаратурнае Алена Пісаренка, вядомая у паэтычных колах як Алена, вот, забыўся як, значит, ну, Алена Пісаренка, карацей, як Алена Багамолова, вот, вспомніў. І яна дырэктар бібліятэкі, так? Не, яна член Саюза пісьменнікаў Рэспублікі Беларусі, загадчык кафедры беларускай замежнай філалогіі. Яна малайчынны, апатаны чалавек, і дзякуючы многім ёй і супрацоўнікам кафедры гэта справа вельмі жыве. Ну, дарэчы, мы у паэзіі 21-го стагоддзя давалі вершы Кацярыны Роўда. Яна працуе ў бібліятэцы, яна, правда, не сканчвала, па-мойму, ваш факультэт, але яна працуе ў бібліятэцы дзяржаўнага універсітэта. Там Лапо, дырэктар бібліятэкі. Быў ён уже іншы чалавек. Дарэчы, вось я вас тут такую, ну, на такую з'яву цікавую яшчэ, ну, як кажуць, закранём. Вельмі шмат зараз людзей у апошнія дзесяцігоддзя з іншых сфераў прыходзяць працаваць в бібліятэку. Гэта педагогі, настаўнікі, якія маюць адукацыю, гэта філолагі, так, гэта людзі нават дакладных навукаў, якія скончылі там ДУІР, ну, універсітэт інфарматыкі, радыэлектронікі, ці хто старэйшы там, значыць, БПІ тады, як называўся цяперашні універсітэт. Акадэмія, так. А вось, і гэта таксама адметнасць у нашай справе ёсць такая. Ну, вось пытанне, якое задаў нам Александр, это наш пастаянны слухач, ці магчыма дыстанцыйнае навучанне ў Інстытуце культуры з электронным доступам да бібліятэкі? Дыстанцыйнае навучанне магчыма, правільна сказаць, элементы дыстанцыйнага навучання, таму што наш універсітэт пакуль што не мае сістэму дыстанцыйнага навучання у поўным сэнсе гэтага слова. Сістэма – гэта значыць, калі ты атрымоўваеш па выніках гэтага навучання дыплом. Так? Это значыць, ты вучыўся... Не заходзячы ў навучальную установу. Ну, так, не здарыцца. Зрэдку заходзячы, скажу так. Вось, гэта вельмі важна, юрыдычна, разумееце? Але так, безумоўна, мы ўсе элементы гэтыя выкарыстоўваем і перапісваемся. Цяпер няма праблем. Ёсць месенджеры розныя, так, в сацыяльных сетках. Ёсць электронная пошта, ёсць чаты. Так. Учора мне, дарэчы, студэнтка выслала чарговы варыянт курсавой работы. Все як патрэбна.
Гэта значыць, што гэта магчыма. Так, і іншая справа, што ва універсітэце зараз ставіцца задача больше пашырэння яшчэ. Але не па ўсіх спецыяльнасцях, таму што ў нас у універсітэце 2/3 творчыя спецыяльнасці. Хореограф не может заниматься дистанционно. Танцевать научиться, конечно, дистанційно немагчыма, як і маляваць, як і спяваць. Маляваць яшчэ можна. Маляваць яшчэ можна, дарэчы, сістэмы графіку падтрымліваюць вельмі добра, да. Дарэчы, калі гаварыць пра універсітэт, інстытут былы, то, конечно, дырэктар канала «Культура», ён Владимир Цыпянок закончыў, і ўвогуле ён выкладчык, і кандыдат навук, абараніў кандыдацкую дысертацыю. У нас на радыё працуюць выпускнікі вашай навучальнай установы, і вы бываеце... Ну, толькі што я сустрэў, калі ўваходзіў да вас Бабіч. Так, яна у нас таксама... З кафедры беларускай замежнага мастацтва. Яна у нас таксама. Вот скажите, вот усё-таки ёсць нейкая такая аура незвычайная вот культуры, мастацтва вот у вашай навучальнай установы, чым ён адрозніваецца універсітэт, скажем, ад таких суровых, значит, тэхнічных навучальных установ? Безумоўна, ёсць такая аура. Разумеется, як вы мою такую сціплую біяграфію распавядалі, я працую 78-го года, а студэнт я 75-го, як адкрываўся універсітэт. І той каштан, які я садзіў, аказаўся потым пад вакном майго дэканскага кабінета. Ён ужо даў маху. Ён рос спецыяльна для директора. Так. І ён зараз дзесьці ўжо сягнуў за 6-й паверх, разумееце? Аура, безумоўна, ёсць. Это, ў першую чаргу, аура творчасці. І не толькі на творчых спецыяльнасцях. Разумееце, творчыя спецыяльнасці, не творчыя, гэта вельмі такая адноснае параўнанне. Вучоны ён што не творца? Творца, безумоўна, так? Але ўсё ж такі вось спецыяльнасці, якія звязаны музычныя, з народнай творчасцю, з харэаграфічнай творчасцю, яны падштурхоўваюць усіх астатніх таксама яшчэ да большай творчасці. І ў нас усе творчыя, філосафы нашы, усе творчыя, разумееце? Вось, дарэчы, сёння Марыне Мажэйка, таксама дзень нараджэння вядомай нашай філосафы. Ну вот, колькі прывітанняў мы можам сёння перадаць. Да, прывітанням Марыне Александровне, віншаваннем. Вось, поэтому ёсць, і гэта першае адрозненне, калі ўсе да нас прыходзяць з іншых навучальных устаноў, яны кажуць, як студэнты, як круто у вас тут. Круто. Разумееце, весела, прафесійна. Весела і прафесійна – это... Гэта бываюць і сінонімы. Калі прафесійна бывае весела, гэта таксама... Зразумела, добра, што вы мяне падтрымалі. Вось, поэтому аура, безумоўна, ёсць, і яна адчуваецца паўсюдна на ўсіх нашых паверхах, і гэта наша адметнасць нашага універсітэта. Ну, я нагадаю нашим слухачам... Яшчэ, выбачайце, што я дадам, гэта вельмі важна, што ў нашым універсітэце вельмі падтрымліваецца наша нацыянальная культура. Вось, і наши абрады, звычаі трансліруюцца студэнтам. Это вельмі добра. У нас народныя калектывы, якія вядомыя далёка за нашай мяжой. Гурт-палац, Хаменка, гэта ваши таксама, і Кірчук, гэта ваши. Тут можна бясконца, это іншая праграма, можа не са мной уже, так? Вось, адзінае, канешне, як чалавеку, які, ўсё жыццё, у меня адзін запіс у працоўнай кніжцы, Мінскі інстытут культуры, поэтому я вось адважуся сказаць, што мне апошнім часам не хапае, гэта, канешне, яшчэ большае пашырэнне беларускасці, беларускай мовы, беларускага выкладання, і гэтак далей, гэтак далей. Але ж мы развіваемся. Да, дарэчы, вот я нагадаю, ўсё ж таки, як я пачаў гаварыць, што Миколай Александрович Яцевич, кандыдат педагагічных навук, дацэнт, загадчык кафедры бібліятэчнай інфармацыйнай дзейнасці. Так, вы сказалі вот менавіта пра беларускасць. Я памятаю рэктара Ядвігу Дамінікаўну, якая вось вялікую увагу ўдзяляла вот менавіта развіццю беларускай мовы, беларускай культуры. Яна
была гостем моих программ давно, яшчэ на першым канале беларускага радыё, і ўвогуле універсітэт культуры вылучаўся вот якраз і дакументацыя по-беларуску, і выкладанне по-беларуску, і много цікавага. Дарэчы, адзін з выкладчыкаў вашага універсітэта, вашай, напэўна, кафедры быў старшынёй таварыства беларускай мовы. Так. Вот. І вы ведаеце, конечно... Это музейной кафедры. Музейной кафедры. Ну, вы ведаеце, конечно, вось тое, што захаванне нацыянальнай культуры, захаванне мовы, гэта вялікая роля тут ёсць і універсітэта, і ўвогуле у тым ліку і работнікаў культуры, таму што каму, як не работнікам культуры, вось займацца гэтай справай, таму што вот нацыянальная культура, нацыянальная літаратура, нацыянальная мова — гэта вот чыннікі таго нашага нацыянальнага суверэнітэту, нацыянальнага менталітэту, які ёсць, і пра гэта, конечно, вельмі важна гаварыць. Скажыце, калі ласка, вось яшчэ такое пытанне, уже можа быць не столькі вот менавіта пра вашу установу, а ўвогуле пра культуру нашу, пра працу бібліятэкараў у тым ліку. Неяк, вы ведаеце, я не памятаю дзе, по-мойму, у газеце «Культура» ці ў інтэрнэце распачалася дыскусія, ці патрэбна нам сёння бібліятэка, ці патрэбны нам сёння бібліятэчны работнік. Я памятаю, напісаў цэлы артыкул на гэтую тэму, абарону бібліятэчных работнікаў, і потым шмат атрымаў тэлефанаванняў ад работнікаў бібліятэк, якія выказвалі падзяку, што за іх заступіліся. Увогуле быў час неяк так, асабліва ў сельскіх бібліятэках, што бібліятэчныя работнікі неяк так апынуліся па-за працэсам. Яны апынуліся неяк так на узбочыне гэтага працэсу. Дзякуй Богу, гэта папраўляецца апошнім часам, але было такое? Ну, нейкі пэўны такі, як кажуць, момант ён існаваў, як ён існаваў ва ўсім свеце. Гэты момант, так, ён звязаны прыкладна там з 80-ми, 90-ми гадамі, калі якраз з'явіліся вось гэтыя самыя інфармацыйна-камунікацыйныя тэхналогіі, якія захапілі на пэўны час сваё ўладарства, калі можна так сказаць, над насельніцтвам, так. Ну, але гэта, канешне, ўсё перайначылася ў апошні час, і я уже сказаў, што бібліятэка — это поліфункцыянальны сацыяльны інстытут, так, і, безумоўна, гэта і месца, ось такі, можна сказаць, мой любімы такі прыклад, што у чалавека ўвогуле ў кожнага ёсць 3 месцы ў жыцці, так. Гэта сям'я, безумоўна, так. Другое месца — праца, як ні круці, але працаваць трэба, так. А вось хацелася бы, і бібліятэкі ў гэтым вельмі шмат зрабілі, каб 3-м месцам была бібліятэка. Каб гэта была бібліятэка, у якую было прыемна прыйсці, гэта звязана з дызайнам, дарэчы. Гэта бібліятэка, у якой павінна быць вольны доступ да яе рэсурсаў, да яе фондаў. Разумееце, проста вольны, адкрыты доступ, калі сам чытач ходзіць, выбірае сабе пэўныя кнігі там ці часопісы без бібліятэкара. Бібліятэкар — гэта кансультант у гэтым сэнсе. Каб у нашых бібліятэках быў вольны доступ да інтэрнэту, Wi-Fi, каб працаваў дакладна, каб была прыстойная мэбля, прыстойнае абсталяванне, камп'ютарная тэхніка і гэтак далей. Вось неяк так думка такая ёсць, што чаму нам у Беларусі не зрабіць некалькі такіх вось мадэльных бібліятэк, як гэта робіцца зараз, ну, напрыклад, нават у Расіі, так? Вось, калі ўсё пералічанае мною прыцягвае да сябе нашага патэнцыйнага чытача, так? І зараз бібліятэкі, яны перапоўнены проста, публічныя асабліва. Дарэчы, перапоўнены і нашы публічныя бібліятэкі. І Янкі-Купалы, і асабліва дзіцячая наша цэнтральная бібліятэка, і яе філіалы. Можна прыйсці, паназіраць, колькі там наведвальнікаў. Але гэта не роўна, конечно, не ў кожнай бібліятэцы гэта так. І поэтому разважаць, разумееце, ці будзе жыць бібліятэка, ну, гэта тыпу таго,
А ці будзе заўтра зноў раніца? Будзе, хай будзе раніца і будзе бібліятэка, разумееце? А вось іншая справа, што бібліятэка зараз стараецца сябе яшчэ больш пазіцыяніраваць. І яна выкарыстоўвае гэты інструмент, які называецца інтэрнэтам. Это цудоўны інструмент для таго, каб пазіцыяніраваць бібліятэку. Але трэба памятаць вельмі важнае і іншае, што ўсё тое, што ёсць у сеціве, у інтэрнэце, так, гэта інфармацыя, якая насамрэч нікім не правяраецца. Гэта інфармацыя, якая на сумленні таго чалавека, які туды яе выстаўляе, і не больш таго. А бібліятэцы інфармацыйныя рэсурсы – гэта ліцэнзаваныя інфармацыйныя рэсурсы. Гэта праўдзівыя інфармацыйныя рэсурсы. Так? Гэта рэсурсы адфільтраваныя ад усяго таго інфармацыйнага шуму, які не патрэбен, разумееце? Гэта даставерная інфармацыя. Поэтому увесь вучоны люд, як кажуць, не можа пражыць без бібліятэкі. І увесь звычайны... Седзячы ў кватэры, карыстаючыся толькі інтэрнэтам, не напішаш такую вось змястоўную працу навуковую. На мой погляд, не напішаш. Але, безумоўна, інтэрнэт шмат дапамагае. Тым сервісам новым, пра які я ўжо казаў, гэта электронная дастаўка дакументаў, віртуальныя чытальныя залы і гэтак далей. І зноў ж такі я выходжу на тое, што з самого пачатку сказаў, не трэба супрацьстаўляць, трэба сябраваць, выкарыстоўваць адзін аднаго, разумееце? Вось, і я такія пытанні, ці будзе жыць бібліятэка, на іх адказваць вельмі цяжка. Некаторыя б'юць у грудзі і кажуць, будзе жыць і будзе жыць вечна. Вось, як мне тут сказаць, так, бібліятэка будзе жыць, так, нават калі адключыць электрычнасць. А ці будзе жыць астатняе ўсё, звязанае з інфармацыйна-камунікацыйнымі без электрычнасці. Но вы ведаеце, нам у гэтыя дні... У гэтым месцы я пажартаваў. Вельмі патрэбен аптымізм, і хочацца, каб мы завяршылі нашу гаворку на такой аптымістычнай ноце. А хай жыве наша мова, хай жыве наша культура, хай жывуць нашы бібліятэкі. Вот дайце такую аптымістычны прагноз нашим слухачам на тое, што ўсё будзе добра. Ну, я ўвогуле аптыміст па натуры, так. А вось я кажу, што паўтараючы майго сувядоўцу, так, хочу сказаць, што, безумоўна, ўсё будзе добра. І звяртаючыся да патэнцыйных абітурыентаў, якія будуць паступаць да нас у універсітэт цалкам, і на факультэт інфармацыйна-дакументных камунікацый, на спецыяльнасць бібліятэчная інфармацыйная дзейнасць. Хочу сказаць, мы шчыра вас запрашаем. Прыходзьце да нас, вы будзеце вучыцца і не пашкадуеце пра гэта. Таму што ў Беларускім дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтваў выдатная аўра. Мы рыхтуем выдатных спецыялістаў, якія вельмі запатрабаваны ў галіне культуры. Ну што ж, на гэтай высокай доце мы завершым сённяшнюю нашу гаворку. Я нагадаю, што за гукарэжысёрскім пультам была Евгения Бельская. Мы гаварылі з Мікалаем Александровичем Яцевічем, кандыдатам педагагічных навук, дацэнтам, загадчыкам кафедры бібліятэчнай інфармацыйнай дзейнасці Беларускага універсітэта культуры і мастацтваў. З вами быў Навум Гальперович. Усяго найлепшага, здароўя і шчасця вам усім. Дзякуй.